Добрый дзень, радыё Свабода пачынае жывую трансляцыю з выбарчага вечару. Мы знаходзімся ў мінскім мікрараёне Кунцаўшчына. У Кунцаўшчынскай выбарчай акрузе стаім на ганку школы нумар 201, дзе размешчаны 3 выбарчыя ўчасткі, і нас асабліва цікавіць 73-й выбарчы ўчастак, таму што гэта адзін з тых участкаў, дзе адбыўся так званы выбарчы эксперымент, звязаны з кодам 000179. Вось менавіта тут прагаласаваў гэты хлопец Дзяніс, які стаў вядомы праз свой учынак, праз тое, што прагаласаваў тройчы, нават не маючы, прагаласаваў тройчы ў Мінску, нават не маючы мінскай рэгістрацыі. Вось мы зараз на ганку школы, і я запрашаю прайсці менавіта да ўчастку 73-го, дзе літаральна праз лічаныя хвіліны пачнецца падлік галасоў. Гісторыя з спробай прагаласаваць тройчы па адным пашпарце рабіла вельмі шмат шуму, настолькі шмат, што старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі Лідія Михайловна Ярмошына нават сёння была вымушана выказвацца наконт гэтага, на афіцыйны каментар зрабіла і прызнала памылковасць дзеянняў сябраў камісіі, аднак разам з тым абвінаваціла і самого хлопца, прагаласаваўшага ў тым, што ён увёў камісію ў зман. Вось мы заходзім у памяшканне, дзе будзе адбывацца падлік галасоў. Вось мы знаходзімся тут. Так, мы становімся каля назіральнікаў. Вось зараз вы бачыце з левага боку сталы з назіральнікамі. Увогуле на гэтай акрузе балатуецца 6 кандыдатаў, 3 з якіх прадстаўляюць, так скажам, апазіцыю. Я пазней пра іх крыху раскажу. З правага боку мы можам бачыць сталы сябраў камісіі. Малады чалавек, які зараз спрачаецца з адной з сябраў камісіі, гэта Нікіта Семяненка, які з'яўляецца кандыдатам па гэтай акрузе Кунцаўшчынскай. Моладзевы актывіст, не прадстаўляе ніякую партыю. І вось зараз ён прыйшоў паглядзець на падлік галасоў і спрачаецца ўжо са старшынёй камісіі таксама. Увогуле пра выбары крыху раскажу. Паводле афіцыйных дадзеных на 18:00, гэта значыць за 2 гадзіны да канца галасавання у Беларусі прагаласавала больш за 70% выбаршчыкаў. Хаця гэта не мае прынцыповага значэння, таму што парогу не існуе выбарчага на мясцовых выбарах у Беларусі. Што датычыць гэтага ўчастку, то мы ўжо перад трансляцыяй размаўлялі з назіральнікамі, і яны ацэньваюць яўку тут прыкладна 62-65%. Складана сказаць больш дакладна, таму што галасаванне яшчэ працягвалася. І вось яно завершыцца літаральна праз некалькі хвілін. Старшыня камісіі ласкава дазволіла нам папрысутнічаць, пабачыць усё на ўласныя вочы. Паспрабуем як мага больш блізка падысці, наколькі гэта магчыма, і паназіраць за тым, як будуць адбывацца падлікі. Пра кандыдатаў крыху больш раскажу. Спадарыня Дрозд з'яўляецца найбольш верагодным пераможцам, так скажам. Яна прадстаўляе дырэктарам школы, 41-й працуе па гэтай акрузе. Вось яшчэ 3 кандыдаты, якія прадстаўляюць палітычныя партыі. Гэта прадстаўнік камуністычнай партыі, ёсць прадстаўнік ліберальна-дэмакратычнай партыі, таксама аб'яднанай грамадзянскай партыі. Вось, і, як я ўжо сказаў, ёсць незалежны моладзевы кандыдат, моладзевы актывіст. Галасаванне датэрміновае пачалося ў
акрузе, як і ва ўсёй краіне, 13 лютага, ва ўторак, працягвалася 4 дні. І падчас датэрміновага галасавання усе ўчасткі, якія ў гэтай школе знаходзяцца, гэта 71, 72 і 73, яны знаходзяцца ў адным памяшканні. Вось што крыху перашкаджала назіральнікам лічыць усіх прагаласаваўшых. Але ў дзень, асноўны дзень галасавання іх участкі раздзялілі, і зараз яны знаходзяцца кожны ў асобным памяшканні. Вось мы, нагадаю, знаходзімся на тэрыторыі 73-го выбарчага ўчастку. Гэта акурат адзін з 3 участкаў, на якім адбылося ўжо знакамітае на ўсю краіну галасаванне паводле шыфру 000-179. Шмат вясёлых мемаў і гісторый ў інтэрнэце з гэтым кодам і шыфрам звязана. Ўжо можаце сачыць па соцсетках. Не ведаюць, ёсць там хэштэг. Думаю, што варта б яго завесці. Нагадаю, што працу менавіта гэтай камісіі, якую бачыце зараз справа ад сябе, з правага боку ўжо ацаніла старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі Лідія Міхайлаўна Ярмошына. У адмысловым каментары, звязаным з галасаваннем па шыфру ў пашпарце, яна прызнала памылковасць выдачы бюлетэня актывісту арганізацыі «Ідзея». Аднак не адзначыла, якія могуць быць санкцыі за гэта. Чакаем мы пачатку галасавання, пачатку падліку, прабачце, канца галасавання і пачатку падліку галасоў. Вось, зараз, так разумею, старшыня камісіі дасць каманду закрываць дзверы і не пускаць больш выбаршчыкаў. Будуць састаўленыя сталы. І вось бюлетэні з тых цудоўных празрыстых скрыняў для галасавання, якія мы бачым удалечыні, яны будуць высыпаныя на сталы, пасля чаго пачнецца падлік. Адзін з кандыдатаў, як я ўжо казаў, прысутнічае тут. Пазней мы абавязкова паспрабуем з ім пагаварыць і даведаемся яго ўражанні. Увогуле, назіральнікі, з якімі атрымалася пагаварыць да пачатку трансляцыі, адзначылі, што галасаванне адбывалася больш-менш спакойна, без заважных парушэнняў. Былі некаторыя разыходжанні ў колькасці прагаласаваўшых, але яны не былі значнымі. Гаворка ідзе пра 10-20 чалавек. Агулам колькасць выбаршчыкаў на Кунцэўшчынскай акрузе. Ось бачым, як бачым канфлікт паміж гаспадаром Мікітам Семяненкам, кандыдатам у мясцовыя дэпутаты, і старшынёй камісіі. Може, я дозволю поважаному якийсь боку наглядальників. На розширення. Я у себе спитав, я сказав. А ви мене спитали? Мене спитали? Ні, я вас не спитав. Чому ви мене не спитали? Я супроть. У Гішпанії здимайте. Я супроть. Я супроть как Подойдите сюда, удаляйте фотографию. Подойдите сюда, молодой человек. Вы подаете сюда? Нет, Давайте, участковая избирательная комиссия, он пререкается всеми членами избирательной комиссии, не выполняет требования наблюдателей. Пожалуйста, Удаляем. Решение удалить. пожалуйста, встаем. Удалить с участка Не наблюдения. надо ухмылки такие. Вы начали фотографировать членов, и вот в частности меня. Уважаемый, не знаю, как Я не зовут. давала разрешения. Вы не ведете, як зовут кандидата в депутаты. Вы такие профессионалы, значит. Или вы не ведете кандидата? А потому что вы пришли, сфальшивали выборы и сошли. Так, молодой человек. Нет, он утверждает голословно. Скажите, вы уже бачили выборы, какие были.
Я да, 20:00 мне нужно закрывать дверь. Пожалуйста, мы вас удалили. Я кандидат в депутаты, я аккредитовался на назирание, состоюсь на участке на поддержке голосования. Разговаривать с людьми, наблюдателями и членами избирательной комиссии. Пожалуйста, оставьте. Почему? По Меня какому кредитовали, праву вы начали меня фотографировать? Я давала вам на это добро? Нет. Уважаемый. Конечно, я цілком задоволений. Ви публічна особа, ви займаєтеся політикою, я займаюся політикою. Так, Публічно? А чого ви сидите на виборах тоді? Молодой человек, пожалуйста, оставляем решение всей избирательной комиссии об удалении. Об удалении. Я не могу начать сейчас подсчет Вы голосов. мешаете, вы задерживаете других наблюдателей. Вы можете письменно Пожалуйста. написать жалобу. Конечно, коли ласка, папірку мне давайте. Идите так. Мне же эти женщины разговаривают. Вы сказали сам председателя подойти ко мне как можно. Так. Вы, молодой человек, мужчина, сказали нашей председателю подойти. Ты подойти. Ви публічно Знаете, Какую? скаргу зараз буду писати. пишите, На первом этаже есть ручка. Пожалуйста. Сейчас мы напишем. Посадку давайте я вам подаю скаргу. На столе у меня пиши решение избирательной комиссии Посадку. об удалении. Что вам дать? Посадку, коли ласка, дайте мне. возьмите, пожалуйста. Тут проблеми з розумінням. Сьогодні в 185-й школі вже відбувся цирк. Так. Директор школи білоруської мови не веде. Зараз 201-й штурм. Две новые державные, русская и То белорусская. от ви пов'язані ведете і ту, і ту. Я наведаю і тую, і гэту. Але я маю право, згодно законодавства, розмовляти як на русской, так і на білоруській мові. Одночасово мають це право поважані члени виборчої комісії, поважаний молодий чоловік. І не треба тут лишити себе докой у галине язикознавства. Пробачте мене з вашого дозволу, будь ласка. Ну так а хто ж, а як же ми просто громадяни будемо до його звертатися? Як я прийду до його просто громадянин, звернуся до його з яким-небудь питанням, а він так веде себе у дочиненні до народу? Это як розуміти? Так, уважаемый, пожалуйста. Это як розуміти? Ми маємо право розмовляти на Ви двох після мовах. 20 Это закон. числа будете розпущені. Ваше Добре. Тому кому я напишу скаргу після 18-го? Я пишу зараз на вам. Так, не задерживайте комиссию и наблюдателей. Мы стомились, молодой человек, вы пришли только. Коли стабіліся, не садіться на участку, тоді покиньте і йдіть домой. Так, молодой человек, это не вам угрожает. Это не вам угрожает. Я в Грозне от вас веду добро ведьмя мовой. А ведьмя мовой. Я веду 5 мов добре, це русский язик. Я так само веду янгельскую, польскую и так далее. Вы не на того нарвались. Вы не на того нарвались. Я веду добро ведьмя мовой. Так. Худший. Вы затрымливаете у всех. Сейчас мы решение об удалении из комиссии в письменном виде. Хорошо, я буду разговаривать тише, но еще раз повторяю, у нас два государственных языка. Мы имеем право разговаривать как на русском, так и на белорусском языке. Если кто-то не владеет одним из языков, это не является никакой проблемой. Это закон. И уважать закон должны все. И наблюдатели, и кандидаты в депутаты, и уважаемые члены избирательной комиссии. Ну вот и все. Это его беда. Упаси Бог, наш народ от таких депутатов.
сейчас включим и все сделаем. Не спеши. Пакуль наш канфлікт крыху прыцішыўся, я пракаментую тое, што вы можаце назіраць падчас трансляцыі. Мы бачым, як назіральніца выказала пратэст на паводзіны кандыдата ў дэпутаты па Кунцевчынскай выбарчай акрузе. Гэта Мікіта Семяненка. Вось ён зараз на кадры вашым сядзіць і піша скаргу. Вось жанчыне не спадабалася, што кандыдат дэпутаты зрабіў фотаздымак на тэрыторыі участку, і яна патрабуе яго выдаліць. Патрабаванні гэтай жанчыны у чорным капелюшы былі вельмі хутка адзінагалосна падтрыманы членамі ўсей камісіі. І зараз мы бачым, як кандыдат у дэпутаты, які прыйшоў паглядзець на падлік бюлетэня, падлік галасоў, выдаляюць з тэрыторыі участка. Таму у нас тут затрымліваецца пачатак падліку. Мы назіраем. У вас ёсць гэта, чым вы гэта дакажаце? Што менавіта вось гэтыя паважаныя людзі парушылі закон? Уже доказал человек, зробивший эксперимент и проголосовал на 3 участках. Да. На этом участку у 185-й школе и у 4-й гимназии человек проголосовал, как живе Нароша. Который мешает начинать. Я заявляюсь кандидатом в депутаты в этой округе. Я пришел назирать, меня аккредитовали. В 19:56 меня аккредитовали, у 20:00 меня выдали. Так а с чего вы начали? Я зробив фотоздимок своего твару на участке, вы меня выдали. На первом этаже Вы есть такие профессионалы. снимок вашего твару. Вы робили здымок наглядальников. Я могу вас снимать, сколько Вы мне не маете захочется. права без моего А вы все будете отказывать в суде. Вот вам человек колясочка. Будьте так ласкавы. Сядьте в турму. Вы и вы. Сядьте в турму. Вы вчера выбили на Вы сфальшивали выборы. Вы районе Кунцевщины. Да, вы зробили, вы запустили людей. До побачення. Шановний цирк, школи 200. Я же не сказала, я думала, это пришло с другого. Прошу извинения. Значит, сейчас все успокаиваемся. Начинаем нашу работу. Быў выдалены адзін з кандыдатаў у дэпутаты з участка за тое, што зрабіў фотаздымак. Яго разам з міліцыяй і з невядомым чалавекам з камерай вывелі. Мы ж застаемся на участку і зараз будзем бачыць, што тут адбываецца пасля яго закрыцця. Члены камісіі са сталоў складаюць пляцоўку для падліку бюлетэняў. Назіральнікі назіраюць за гэтым. Яны прадстаўляюць таксама вельмі розныя арганізацыі, розных кандыдатаў. Ёсць незалежныя, два чалавека назіраюць ад кампаніі «Права выбару», незалежныя назіральнікі. Мы пакуль стаім на пэўнай адлегласці. И не мешаем работе избирательной комиссии согласно статье 13 избирательного кодекса. Пожалуйста, садимся все. Не стать. Пожалуйста, садимся. Садимся. И еще
Значит, уважаемые наблюдатели, во время подсчета голосов я вас прошу убрать всю мобильную связь. Вести себя достойно и прилично, чтобы не мешать подсчету голосов. Я заявление какое? Перед подсчетом голосов, то, что я просила уже письменно, у меня ответили. Теперь я повторяю еще раз устно. Уважаемый председатель и члены комиссии, считайте, пожалуйста, бюллетени так, чтобы вы поднимали каждый бюллетень, чтобы его могли видеть каждый наблюдатель, каждый член комиссии, согласно 13 статье. Тогда все будет прозрачно и гласно. Вы обращались с этим предложением. Ответ членов избирательной комиссии вам был вручен в поле правовых отношений. Я все-таки еще надеюсь, что может быть заведено. Все, пожалуйста, начинаем работу. Назирали дыялог назиральницы от кампании «Право выбору» со старшиней выборчай камісіі участка номер 73. Назиральница спрабавала бачыць працэс падліку галасоў стоячы, аднак ёй не дазволілі стаяць на участку, нават на сваім месцы стаяць не дазволілі, папрасілі настойліва сесці. Таксама старшыня камісіі не палічыла патрэбным, каб асобы, якія лічаць бюлетэні, падымалі іх угару і называлі прозвішча тых кандыдатаў, за якія аддадзеныя галасы. Софья Михайловна, я вас прошу взять те неиспользованные бюллетени и члены избирательной комиссии я же его отключила. Разбирайтесь. Да. Бачыце, як члены выбарчай камісіі лічаць бюлетэні, якія не былі выкарыстаныя. Гэта значыць, яны робяць падлік пустых бюлетэняў, якія не скарыстаныя былі выбаршчыкамі. То бок выбаршчыкі проста не прыйшлі. Мы зараз даведаемся дакладную колькасць прагаласаваўшых і не прагаласаваўшых на гэтым выбарчым участку. Бюлетэні не выкарыстаныя былі дастаныя з сейфу, і іх пасля падліку абавязкова мусяць запакаваць наноў адмысловым чынам, і пасля іх будуць здаваць у выбарчай камісіі вышэйшага ўзроўню разам з бюлетэнямі, якія былі выкарыстаныя падчас галасавання і на якіх пазначаныя прозвішчы тых кандыдатаў, за якіх людзі аддавалі галасы. Это вельмі важная працэдура, таму што паводле адразу некалькіх версій аб магчымых фальсіфікацыях менавіта нявыкарыстаныя бюлетэні укідваюць падчас датэрміновага галасавання. І іх колькасць мусіць дакладна адпавядаць колькасці не прагаласаваўшых людзей на кожным з участкаў.
101. 110. 101. 100. 104. 106. 100. 105. 102. 929. Так, пожалуйста, секретарь, внесите в протокол 11 цифр. Так, Софья Михайловна, я вас попрошу ножницы взять, погасить неиспользованные бюллетени. Софья Михайловна, нет, не надо, все лежит на стуле. Так я говорю, резать и ложить в коробочку. Ну, ось ви бачите, як сябра комісії виборчої знищає або моцно шкодить, так скажем, невикористані виборчі бюлетені. Їх зібралося доволі шмат. Так складно було підлічити одразу, але їх більше за 500. Бюллетени отрезаются ножницами чистые и складываются в однословую скринку. Агулам на гэтым выбарчым участку зарэгістравана было, калі я не памыляюся, каля 2300 выбаршчыкаў. Ну, таму так вельмі прыблізна мы можам ацаніць, што яўка менавіта вось на гэтым участку прыкладна адпавядае лічбам агучаным цэнтральнай выбарчай камісіяй. На сёння гэта каля 70%, значыць. На гэтым участку даволі шмат назіральнікаў. Я налічыў 11 чалавек. Яны прадстаўляюць розныя арганізацыі. Ёсць 2 чалавека незалежнай кампаніі права выбару. Ёсць таксама прадстаўнікі кандыдатаў. Толькі адна назіральніца з 11 спрабавала наблізіцца да месца, дзе вядзецца падлік галасоў. І за гэта забаранілі рабіць. Сяброў камісіі таксама, дарэчы, прыкладна столькі ж, крыху больш за 10, складана падлічыць сабе. 12 чалавек, 11 назіральнікаў, 12 сяброў камісіі. Нагадаю, менавіта на гэтым выбарчым участку, участак нумар 73 Кунцэўшчынскай выбарчай акругі Мінска, прагаласаваў ужо вядомы ўсёй краіне актывіст Дзяніс, які выкарыстаў у сваім пашпарце лічбавы код 000179 для таго, каб прагаласаваць тройчы. Дзяніс, актывіст, не мае нават мінскай прапіскі, аднак, як ён сцвярджае, яму гэта не перашкодзіла тройчы прагаласаваць. І вось на гэтым участку ён таксама нагаласаваў. Назіральнікі нам пацвердзілі, што памятаюць гэтага чалавека, ён на самой справе быў. Вось, ну і адпаведна ёсць відэа таго, як ён галасуе на 73-м участку. Старшыня ЦВК Лідзія Ярмошына ўжо выказалася на гэты конт, заявіла, што парушэнне мела месца, аднак камісія, цытую, злітасцівілася над маладым чалавекам і паверыла яму, ну, чаго, натуральна,
не мусіла рабіць, якія санкцыі будуць выкарыстаны ў дачыненні да сябраў камісіі, таксама да старшыні, якая зараз на вашых экранах, Лідія Михайловна не сказала. Не спешите, Софья Михайловна, не спешите. Никуда торопиться, времени не надо. Зараз мы бачимо, опечатывается скриня с невыкористанными и сапсаванными чистыми бюллетенями. Бюллетені надрезали ножницами, склали у картонную скриню, якую запечатывают скотчем под наглядом старшини комісії. Зараз її перев'язують віровкою. Гэта былі назіральнікі, яны знаходзяцца літаральна у 3 метрах ад месца, дзе лічаць галасы, і таксама ад месца, дзе знішчалі невыкарыстаныя бюллетэні. Аднак назіраць за тым, што менавіта лічаць і як лічаць, ім праблематычна. Назіральнікі мусяць давяраць членам комиссии и их словам. Нагадаю, што у Кунцевчынскай выбарчай акрузе на адным з участкаў, якой мы зараз знаходзімся, балатуюцца 6 кандыдатаў. 1 дырэктар школы, 5 прадстаўнікоў партый, у тым ліку апазіцыйных АГП, а таксама незалежны кандыдат, моладзевы актывіст Нікіта Семененко, якога выгналі з участка перед подликом голосов. Все видели? Комиссии склали акт аб колькасці знішчаных невыкарыстаных бюллетэняў. Таксама яго зараз афармляюць і запечатваюць. Нагадаю, значнасць гэтых бюллетэняў невыкарыстаных менавіта з іх дапамогай можна вызначыць яўку, якая адбылася на выборах. Сейчас, подождите еще. Надо пластилин. А сколько у нас еще?
старшиня выборчей комиссии участка номер 73. Устанавливая по спискам количество избирателей, которые получили бюллетени. То есть ваши списки подсчитывают, сколько избирателей получили бюллетени. Сябры комиссии лічаць агульную колькасць прагаласаваўшых. Атрымалі бюллетэні і прагаласавалі на участку нумар 73 ў Кунцаўшчыне сталічнай. Нагадаю, што выбары ў любым выпадку будуць прызнаныя адбыўшыміся, таму што на мясцовых выбарах у Беларусі не існуе парогу ўзроўня яўкі. Гэта не выбары парламенцкія і не прэзідэнцкія, дзе колькасць прагаласаваўшых павінна быць больш за 50%. В любым выпадку мы можам меркаваць, што выбары мясцовыя ў Беларусі будуць прызнаныя адбыўшыміся, таму што, па словах старшыні ЦВК, колькасць прагаласаваўшых на стан 18:00 сёння ўжо перавышала на 70% і буйных інцыдэнтаў зарэгістравана не было. Імёны пераможцаў на выбарах у Мінскі абласны гарадскі саветы, калі не памыляюся, будуць вядомыя ўжо уначы. Іх абяцалі апублікаваць на сайце ЦВК. Імі звесткі па рэгіёнах будуць даходзіць у ЦВК паступова цягам наступнага дня. Працягваецца падлік агульнай колькасці прагаласаваўшых на участку нумар 73 у Кунцаўшчыне. І мы ўжо ведаем, нечаканы паварот, мы ўжо ведаем, што як мінімум адзін з прагаласаваўшых тут зрабіў гэта нелегальна, так скажам, увёўшы ў зман выбарчую камісію. Гаворка пра актывіста арганізацыі «Дзея» Дзяніса Краўчука, які упісаў сабе ў пашпарт код 000179, сакрэтны код, які ён сцвярджае, і што, па словах актывіста, дазволіла яму прагаласаваць адразу на 3 суседніх участках у гэтай выбарчай акрузе. І вось на адным з такіх участкаў мы знаходзімся. Факт парушэння прызнаны асабіста Лідіяй Міхайлаўнай Ярмошынай. На жаль, мы не ведаем, за кого прагаласаваў гэты чалавек, але у любым выпадку гэта было зроблена незаконна.
Какое количество? 2350. Пожалуйста, вносим в протокол. Да. Падлікавыя колькасці выбаршчыкаў завершаны. Як мы чулі, гэта 2358 чалавек. Так, 2258 чалавек. Гэтая лічба таксама ўносіцца на словыя пратаколы. І зараз непасрэдна пачнецца самае цікавае падлік галасоў за кожнага асобнага кандыдата. Нагадаю, што аднаго з кандыдатаў выдалілі з участка па скарзе назіральніцы за тое, што ён зрабіў фотаздымак на тэрыторыі участку. Адна з назіральніц заявіла, што яна трапіла на фотаздымак, і гэта не падабаецца і кандыдата Мікіту Семяненку, незалежнага моладзевага актывіста, трэба выдаліць. І яго выдалілі. Цікава, што ён афіцыйна зарэгістраваўся 19:56, а ўжо ў 20:00 быў выдалены, то бок яму дазволілі пабыць на ўчастку толькі 4 хвіліны. Вось вы бачыце назіральнікаў, якія відавочна сумуюць. Альбо проста сканцэнтраваны. Гэта сябры выбарчай камісіі, яны выконваюць бюракратычныя працэдуры, звязаныя з фіксацыяй агульнай колькасці выбаршчыкаў на ўчастку. Свае пратаколы яны запячатваюць у пэўныя каперты, на якія ставяцца подпісы. Усё гэта будзе пазней перададзена ў вышэйшыя выбарчыя камісіі. А далей ўжо непасрэдна трапіць у цэнтральную выбарчую камісію да Лідзіі Міхайлаўны. Ящик досрочного голосования. Я вас попрошу помочь. Пачынаць лічыць галасы будуць з скрынкі датэрміновага галасавання. Вось адзін з назіральнікаў дапамагае яе данесці. Бачым, што яна празрыстая. І зараз адтуль бюлетэні высыпаць трэба на стол і падлічыць. Журналісты, як і назіральнікі, маюць на ўчастку сваё месца. У нашым выпадку гэта прыкладна 6 метраў ад стола, на якім дадуцца падлікі. І вось мы бачылі, як фотографа старшыня камісія адагнала.
Тільки що ви бачили бюлетень, який отримав активіст молодіжної організації «Ідея» Діаніс Кравчук. Під час датэрміновага голосування, яке він отримав незаконно, укинув у скриню на 73-м участку і зняв про це відео. Десь на сусідніх участках є ще два таких бюлетені. Якраз докладнього це ті бюлетені, які були отримані по коду 00-179. І ускосним чином те, що ви бачили недавно, підтверджує історію Діаніса. Рассказываем о Процес падліку бюлетенів з датэрміновага галасавання. Яны знаходзились у асобнай скрыні і заўсёды лічацца асобна ад бюлетеняў, якія былі ўкінутыя ў скрыні ўжо ў дзень галасавання. У цэлым па Беларусі датэрмінова, паводле афіцыйных дадзеных, датэрмінова прагаласавала каля 27% выбаршчыкаў. Гэта значная лічба, амаль траціна. Свобода вядзе жывую трансляцыю працэса падліку галасоў на участку нумар 73 Кунцэўшчынскай выбарчай акрузе Мінска. На адным з участкаў, які атрымаў шырокую вядомасць праз тое, што актывіст моладзевай арганізацыі «Ідея» Діаніс Кравчук прыйшоў сюды нелегальна, незаконна прагаласаваць па шыфру, напісанаму алоўкам у пашпарце 000-179. Ён атрымаў тут бюлетень, хоць не меў на гэта права. І тое, што яго гісторыя праўдзівая, у пэўнай меры пацвярджаюць адзнятыя намі кадры. Мы бачылі на самой справе гэты бюлетень, на якім напісана не фальсіфікацыя. Старшыня камісіі яго ўжо адкінула са стола ў бок, і ён не будзе ўлічаны. Нагадаю таксама, што факт парушэння ўжо прызнаны Лідзіяй Міхайлаўнай Ярмошынай, старшынёй ЦВК. І пазіцыя ў тым, што актывіст моладзевы увёў у зман сяброў камісіі. Яны, вядома, дапусцілі парушэнне, аднак гэта было справакавана дзеяннямі моладзевага актывіста.
Не ведаю, ці вы чуеце, але зараз у памяшканні, дзе адбывалася галасаванне, стаіць такі вельмі цікавы гук, шоргат выбарчых бюлетэняў, шоргат паперы, такі гук дэмакратыі па-беларуску. Ацаніць, наколькі рэальна назіральнікам адсачыць працэс падліку, як блізка альбо як далёка яны знаходзяцца ад месца, дзе лічаць бюлетэні. Вось злева застаюцца назіральнікі, там удалечыні стол, на якім вядуцца падлікі. Падлікі бюлетэняў да тэрміновага галасавання. Нагадаю, зараз лічаць менавіта бюлетэні з датэрміновага галасавання з 13, 14, 15, 16 і 17 лютага. А бюлетэні з асноўнага дня галасавання будзем лічыць пазней. Ну, будзем назіраць за тым, якіх лічаць. Нагадаю таксама пра спробу назіральнікаў перад пачаткам галасавання. Адна з назіральніц прасіла дазволу бачыць працэс падліку галасоў стоячы і забаранілі. Таксама яна прасіла, каб члены камісіі, якія лічаць зараз галасы, лічаць бюлетэні, падымалі кожны бюлетэнь угару і называлі, за каго ён аддадзены гучна. Ну, гэта, вядома, ускладніла працу камісіі, і старшыня камісіі не пагадзілася на такі падыход да падліку галасоў. Таму зараз сябры камісіі моўчкі гэта робяць і складваюць бюлетэні у стосы на столе. Асабіста мне складана з 6 метраў адлегласці складана разабраць, што там адбываецца. Толькі бачу асобныя лісты паперы і тое, што іх нейкім чынам складваюць. З-за каго дадзеныя галасы на гэтых бюлетэнях, натуральна, разабраць і мне, і назіральнікам праблематычна.
Паводле незалежных назіральнікаў, з якімі мы размаўлялі да пачатку эфіру, галасаванне на менавіта гэтым участку праходзіла без нейкіх значных парушэнняў. Падлікі ў колькасці выбаршчыкаў паводле камісіі і паводле незалежных назіральнікаў адрозніваюцца, але вельмі нязначна. Гаворка пра 10-20 максімум чалавек. Тут, прынамсі, незалежныя назіральнікі тут не фіксавалі такіх высокіх лічбаў, аб якіх гавораць незалежныя назіральнікі з іншых участкаў. Можем бачыць, што старшыня камісіі сама не прымае ўдзелу ў працэсе падліку, а кантралюе працу іншых удзельнікаў выбарчых камісій. Сочыць за тым, каб яны лічылі пільна. Зараз, нагадаю, лічаць колькасць галасоў, дадзеных падчас датэрміновага галасавання. У выніку мусіць быць агучаная таксама колькасць бюлетэняў, якія былі ўкінутыя ў скрыню датэрміновага галасавання, і мы зможам даведацца падлічыць прыкладны працэнт датэрмінова прагаласаваўшых на гэтым асобна ўзятым участку. Нагадаю, што па ўсёй краіне ён ацэньваецца як 27 прыкладна працэнтаў. Па словах назіральнікаў, людзі даволі актыўна галасавалі у Кунцэўшчынскай выбарчай акрузе. І непасрэдна на гэтым 73-м участку таксама. Рэдактар трансляцыі падказвае мне, што паводле апошніх падлікаў, апошніх лічбаў, яўка на датэрміновым галасаванні на гэтых выбарах па Беларусі была 34%. Я назваў крыху меншую лічбу. І гэта самая высокая, самая вялікі працэнт яўкі на мясцовых выбарах за пэўны перыяд часу. То бок можам сцвярджаць, што беларусы ўсё больш ахвотна галасуюць датэрмінова.
Нагадаю так само для тих, хто до нас підключився не спочатку трансляції. Радіо Свобода знаходиться на території 73-го участка у Кунцевщині Мінській. Ми вядзем трансляцію падліку галасоў, а участак гэты абралі адмыслова таму, што ён з'яўляецца адным з 3 эксперыментальных участкаў, дзе актывіст моладзевай арганізацыі «Дзея» Дзяніс Краўчук правёў эксперымент, упісаўшы ў свой пашпарт пэўны, як ён кажа, сакрэтны код 000-179, што дазволіла яму прагаласаваць незаконна, потому што сам чалавек не мае нават мінскай рэгістрацыі. Тое, што Дзяніс Краўчук прагаласаваў тут, адпавядае рэчаіснасці, таму што мы ўжо бачылі сфотаграфаваны ім бюлетэнь. Яго старшыня камісіі ўласнаручна прыбрала са стала, дзе вядуць падлік бюлетэняў, адклала ў бок, заявіла, што гэты бюлетэнь не сапраўдны. На бюлетэні было напісана «не фальсіфікацыя». Факт парушэння афіцыйна прызнаны асабіста старшынёй ЦВК Лідзіяй Міхайлаўнай Ярмошынай. Невядома, што будзе далей са старшынёй камісіі за тое, што яна не дагледзела выдачу бюлетэня неадпаведнаму чалавеку. Ну, таксама невядома, што будзе з актывістам Дзянісам Краўчуком. Таксама нагадаю, што ўжо мы мелі інцыдэнт на гэтым выбарчым участку, былі яго сведкамі. Паназіраць за працэсам падліку галасоў прыйшоў адзін з кандыдатаў, Нікіта Семяненка, незалежны моладзевы актывіст. На участку ў яго атрымалася пабыць роўна 4 хвіліны. Яго выдалілі з дапамогай міліцыі, чалавека ў цывільным з невялікай відэакамерай, за тое, што Нікіта Семяненка, кандыдат у дэпутаты на гэтай выбарчай акрузе, зрабіў адзін фотаздымак, аб чым быў складзены адмысловы пратакол. Пабачыць всю гэту сцэнку можаце, адматаўшы нашу трансляцыю на пэўны час. Вось мы бачым, што сябры камісіі, падобна на тое, завяршаюць працэс падліку бюлетэняў са скрынкі для датэрміновага галасавання. І зараз будуць агучваць лічбы, спадзяюся. Зараз мы будзем іх чуць. Посчитали, да? Так, пожалуйста, Татьяна Николаевна. Подождите. Так, количество голосовавших за каждого кандидата. Вечер. 15, 18, 15, 9, 10, не слышите, 20, 10, ночи, 10, ничего не смешите, 10, 10, 17. Хорошо. Вадим, подождите, еще за каждого кандидата Мельника. 16, 20, 15, 16, 15, 17, 20, 10, 20. Так, 149. Дрозд. 20. 20.
перший участок. О, він скончився. Это они волнуют. 18, 30, 25, 25, 260, Ульянович. 9, 15. 11, 10, 12, 15. Гэты падазроны шум нават спыніў на пэўны час падлік галасоў. Відавочна, што ў суседнім калідоры хтосьці гучна цягае мэблю. 5, Можа, заўтра 8, у школе пачнуцца заняткі, напэўна, гэта звязана з 5, неабходнасцю аднавіць навучанне. 55. Пять, 5. 4, 5. Говорите 0. 0. Нет. 20. Так, хорошо. Выбрать все. Против всех. 10, 6, 8, 11, 8, 3. Гэты шум перыядычны перашкаджае чуць лічбы, якія агучваюць сябры камісій. Нагадаю, яны завяршаюць працэс падліку бюлетэняў з дэтэрміновага галасавання.
Мы аднаўляем сваю трансляцыю, прыносім прабачэнне за тэхнічныя складанасці, якія ў нас узніклі. Нагадаю, што знаходзімся на 73-м участку выбарчым у Кунцаўшчыне у Мінску. Толькі што сябры камісіі пачалі лічыць бюлетэні з асноўнага дня галасавання. Да гэтага яны падлічылі бюлетэні датэрміновага галасавання. І зараз вось ужо фінальная стадыя падліку галасоў пачалася. Вы можете бачыць, як яны лічаць. Мы знаходзімся прыкладна ў 6 метрах ад месца падліку. Нам гэта адлегласць вызначаная старшынёй камісіі. Назіральнікі знаходзяцца не нашмат бліжэй, частка з іх бліжэй, але яны бачаць вось прыкладна тое, што і вы зараз. То вы знаходзіцеся ў больш выгаднай пазіцыі, таму што можете скарыстацца зумам нашай камеры. Назіральнікаў такой магчымасці няма. Нагадаю, што гэты участак для сваёй трансляцыі мы абралі таму, што менавіта тут прагаласаваў актывіст моладзевай арганізацыі «Дзея» Дзяніс Краўчук, які сцвярджае, што здолеў праз пэўны сакрэтны шыфр атрымаць бюлетэні на 3 розных участках і прагаласаваць тройчы. Тое, што ён прагаласаваў тут, адпавядае рэчаіснасці, таму што мы ўсе бачылі ягоны сапсаваны бюлетэнь. Старшыня камісіі яго дэманстравала і адклала ў бок. Ён ужо быў знойдзены падчас падліку. На участку, і на гэтым участку увогуле ў Кунцаўшчынскай акрузе балатуецца 6 кандыдатаў. Нагадаю, што падчас перапынку, вымушанага перапынку нашай трансляцыі сябры камісіі пачалі лічыць бюлетэні са скрынь асноўнага дня галасавання. Это апошнія бюлетэні, якія будуць сёння лічыць. Ужо падлічаныя невыкарыстаныя бюлетэні, падлічаныя і раскладзеныя па кандыдатах, калі можна так сказаць, бюлетэні датэрміновага галасавання. І зараз адбываецца працэс падліку бюлетэняў з асноўнага дня галасавання. Падчас перапынку нашай трансляцыі гэтая апошняя стадыя стартавала. Нічога больш важнага на участку нумар 73 не адбывалася. Вы бачыце назіральнікаў і тое, якім чынам яны назіраюць за падлікам галасоў, і можаце ацаніць, наколькі рэальна яны могуць адсочваць працэс. Зараз мы вам пакажам агульны план. Вось, па ім добра бачна, наколькі назіральнікі могуць назіраць. В прынцыпе, могуць так, як і мы з вами зараз. Пасля завяршэння працэсу падліку галасоў мы абавязкова возьмем каментары ў назіральнікаў, таксама сяброў камісіі, паспрабуем паразмаўляць са старшынёй, таму заставайцеся з намі. Сачыце за трансляцыяй «Свабоды».
Девочка, есть еще? Цікаво, што усе прадстаўнікі выбарчай камісіі з'яўляюцца жанчынамі. Тут гендерны баланс не выкананы. Таксама, дарэчы, як і назіральнікі, амаль усе таксама жанчыны. Вось беларускай дэмакраты жаночы твар пакуль што. І гаворка не толькі пра Лідзію Міхайлаўну. Мужчыны чамусьці не цікавяцца мясцовымі выбарамі. Жартую, вядома. Тут магло б быць больш мужчын, але аднаго з іх кандыдата Мікіту Семяненку выдалілі за тое, што неабачліва зрабіў фотаздымак. Папрысутнічаў на ўчастку 4 хвіліны і зараз не можа тут знаходзіцца. Падлік галасоў на 73-м участку працягваецца ўжо больш за гадзіну. Пачаўся з невялікім спазненнем, выкліканым неабходнасцю выдалення з участка аднаго з кандыдатаў, пра што я ўжо расказваў. Прыкладна гадзіну ўжо сябры камісіі лічаць бюлетэні. Спачатку лічылі бюлетэні не выкарыстаныя, яны былі пашкоджаныя і запячатаныя. Пазней лічылі бюлетэні са скрыні для датэрміновага галасавання. Ну і зараз фінальная стадыя, падлік бюлетэняў з скрынь асноўнага дня галасавання. Вось бачым, што бюлетэні ўжо раскладзеныя больш-менш акуратна на стале. І мы чакаем абвяшчэння лічбаў з асноўнага дня галасавання. Пазней усе дадзеныя будуць аб'яднаныя ў выніковы пратакол. І мы даведаемся абавязкова, хто ж з 6 кандыдатаў перамог на гэтым асобна ўзятым 73-м участку. Агульныя лічбы па акругах будуць пазней. Вось літаральна з хвілін на хвіліну пачнецца абвяшчэнне вынікаў. Будуць названыя асобныя лічбы, кожны з членаў камісіі называе свае, а потым яны аб'ядноўваюцца сакратарамі камісіі, падлічваюцца і агучваюцца таксама.
Падлік голосов практично завершены. Адбываюцца паміж некаторымі з членаў камісіі кансультацыі. Праўда, не магу я пачуць, аб чым яны размаўляюць. Хвилина молчания. Итак, за каждого кандидата вечер. И зараз слухаем выники. 8, 11, 9, 15, 14, 11, 10. Винник. 13, 15, 10, 11, 19, 10, 12, 11, 115. Дрозд. 17. Подожди. 17. 17. 20. 20. 17. 15. 15. 18. 18. 12. 20. 152. Ульянович. 9. 9. 10. Тлумачу крыху, што зараз адбываецца. 10. Вы бачыце, як старшыня камісіі называе прозвішча ад кожнага з кандыдатаў, і пазней сябры камісіі агучваюць колькасць бюлетэняў за гэтага кандыдата, якую яны налічылі. Пазней гэтыя лічбы сумуюцца сакратарамі, і 7. 8. мы даведаемся выніковыя лічбы. 4. 160. 60. 60. 7. 7. 6. 7. Нет. 9. 8. 2. Нет. 5. Против всех. 5. 6. 5. 7. 6. 9. 9. 8. 5. 160. 3. Нет. Нет. Мы ўжо пачулі лічбы, аддадзеныя выбаршчыкамі за выдаленага кандыдата Нікіту Семяненко, выдаленага з гэтага участку. І так папярэдне можна сказаць, што яны вельмі нязначныя. Але выніковыя, паўтаруся, лічбы мы даведаемся з пратаколаў, зацверджаных сябрамі камісіі у самым канцы падліку. Вось зараз будзе адбывацца суміраванне ўсіх лічб, усіх галасоў. Мы бачым, як пакуюць бюлетэні ў пэўныя скрынкі для здачы ў вышэйшай выбарчай камісіі. Фактычна праца камісіі выбарчай амаль завершана. Усе бюлетэні ўжо падлічаныя. Зараз застаецца толькі падлічыць лічбы.
Скринки с подличными бюллетенями опечатываются скотчем и перевязываются веревкой. Особисто старшыня камісіі сочыць за гэтым. Подписание протокола примите, пожалуйста. Назіральніця кампанії «Права вибору» передала скаргу старшині камісії. Пазней мы паспрабуем узяць каментар у назіральніцы, даведаемся дакладна, на што яна скардзілася, што менавіта яе не задаволіла. Нагадаю, што на пачатку падліку галасоў менавіта яна прасіла дазволу назіраць за падлікам галасоў стоячы, быць бліжэй, аднак ей стаяць не дазволілі. І пасадзілі разам з іншым дзесяткам назіральнікаў. Іх 11 чалавек, калі я не памыляюся. Аднак з 11 толькі 2 прадстаўляюць незалежнае назіранне, кампанію «Права выбору». Іншыя прадстаўляюць альбо кандыдатаў, альбо грамадскія арганізацыі. На жаль, тут цяжка ва ўсіх прасачыць, я не магу даведацца ў дадзены момант. Пакуль ідзе падлік выніковы падлік галасоў, маю час вам расказаць пра інфармацыю з іншых участкаў ад назіральнікаў. Інфармацыя такая, што некаторых з участкаў, дзе ёсць прадстаўнікі апазіцыі, палітычных партый, апазіцыйных, яны перамагаюць паводле папярэдніх вынікаў, яны перамагаюць у дзень асноўнага галасавання, аднак прайграюць паводле датэрміновага галасавання. Мы таксама зможам і ацаніць лічбы на нашым участку, але гэта пазней зробім, пакуль падлік на нашым участку не скончыўся. Таксама магу адзначыць, што і назіральнікі, і ўдзельнікі выбараў з ліку апазіцыянераў шмат скардзіліся менавіта на працэс датэрміновага галасавання і на парушэнне. А ў нас агучваюць вынікі. Слухаем. Жалоба председателя участковой комиссии номер 73 от Чижик Светланы Сергеевны. Жалоба мне, как наблюдателю председателя участковой избирательной комиссии Федоровой, участок для голосования номер 73 был отказано в праве получать информацию о результатах подсчета голосов. Согласно статье 13 Избирательного кодекса, комиссия отказала наблюдателям в обеспечении возможности развивать содержимое бюллетеней при подсчете голосов. Каждый член комиссии посчитал бюллетени самостоятельно, затем сообщил председателю комиссии свои результаты подсчета голосов. Считаю это нарушение статьи
что указанное нарушение является умышленным грубым нарушением избирательного законодательства, повлекшим искажение результата голосования. Прошу признать результаты подсчета голосов недействительными и провести повторный подсчет голосов и сообщить мне о времени и месте повторного подсчета голосов. Прошу в установленном порядке привлечь к ответственности лиц, допустивших данное нарушение законодательства. Значит, уже эта жалоба у вас такая одна была. Мы отвечали на ваш вопрос, что это законодательство. Это была не жалоба, это была ваша просьба, предложение. Сейчас у нас поступила жалоба. Посмотри документы. Татьяна Владимировна, документы. Мы отвечаем, да. Там написано, что мы должны вам поднять бюллетень и показать. Это было предложение, но на данный Вам момент... было отказано. Мы, соответственно, не нарушаем избирательный кодекс, а внести изменения в избирательный кодекс мы неправомерны. Работаете? Конечно. Там также сказано, что наблюдатели имеют право обозревать содержимое бюллетеней и подсчета. Но мы не видели. Кто-нибудь видел, что там было? Ну, я не видела. Я видела, что вы там что-то делали, но что было в бюллетене, нам не видно. Члены избирательной комиссии считают. С нами. Вы можете согласиться, можете не согласиться. Мы не согласны. Поэтому ответ мы даем. Вся сторона. А зачем Значит, ответ мы будем предложение напишем вносить, письменный ответ. отказано? Потому что есть процедура, понимаете? У вас, возможно, есть определенное количество предложений и жалоб. Это другой вопрос. В законе не сказано количество. Ну, сегодня голословно вот в мой адрес утверждает, что я присутствую при фальсификации выборов. Я считаю для себя это оскорбительным. Татьяна Николаевна. Подождите, и это же мое сейчас мнение. Я высказала, все имею право. Вопросов нет. Так, давай напишем ответ, что да. И закроем это. Уважаемые, напишите ответ, четко сформулируйте, кратко и все. Сейчас мы ответ. В соответствии с тем-то, то-то, все. Коротко, сутнай скаргі ў тым, што назіральніца незадаволена працэсам падліку галасоў, сцвярджае, што ёй не дазволілі назіраць. За ім яна нічога не бачыла, не мела магчымасці запэўніцца ў правільнасці падліку і патрабуе пералічыць галасы. Зараз сябры камісіі працуюць над пісьмовым адказам на скаргу назіральніцы. Ну, бачылі вы, што ўжо раздражнёнасць пэўная прысутнічае. Все, четко, конкретно вырисовать процедуру, все, одним буквально жестким, конкретным повествовательным предложением. Все, не выходя за рамки правового поля. Но четко сразу сформулируйте, часть такая, статья такая не предполагает. Все. В связи с этим мы все, что? І спрабуе дапамагаць членам камісіі пісаць адказ на скаргу сваёй калегі. І вось ужо пачалася дыскусія паміж назіральнікамі.
Пакуль члены камісіі пішуць адказ, забаўна, пішуць адказ на скаргу назіральніцы, вы можаце скарыстацца магчымасцю выказаць сваё стаўленне да выбараў у пытанні свабоды ў сацыяльных сетках. Пытанні там, калі я не памыляюся, наступныя, ці хадзілі вы на выбары сёння альбо падчас датэрміновага галасавання. Я таксама, ці верыце вы у іх сумленнасць, праўдзівасць і ўвогуле ці верыце ў беларускія выбары. Галасуйце, пакідайце свае ўражанні, свае каментары. Цікава, ці будуць яшчэ скаргі ад назіральнікаў пісьмовыя. Калі будуць, то мы маем усе шансы працягваць нашу трансляцыю усю ноч. Я думаю, што можа быць цікава. Магло б быць, калі б скаргі яшчэ былі. Пакуль выглядае на тое, што скарга у нас усяго толькі адна. Так, скарга адна, а члены камісіі пад кіраўніцтвам старшыні не прагнуць пералічваць бюлетэні наноў. Это цікавы момант. Бюлетэняў у нас даволі шмат, значна больш за 2000. Удзел у падліку прымаў дзесятак чалавек. Было шмат перапынкаў і шмат трэба розных было падлічыць момантаў, і складана уявіць, што ні адводнай памылкі не было дапушчана. Але працэдура паўторнага падліку не прадугледжана беларускім заканадаўствам. Таксама цікава, што будзе з бюлетэнем спадара Дзяніса Краўчука, які стаў знакаміты праз гісторыю з кодам сакрэтным 000-179. Яго можна было выкласці на нейкі дабрачынны аўкцыён і сабраць сродкі для развіцця дэмакратыі, чаму не. Увогуле, гэты сакрэтны код ужо стаў мемам. У сацыяльных сетках вельмі шмат рэакцый на яго. Думаю, калегі могуць зрабіць падборку. Дарэчы, заўтра паспрабуем героя гісторыі з сакрэтным кодам у пашпарце запрасіць на жывы эфір «Свабоды». Сачыце за нашымі анонсамі, соцсеткамі і сайтам. Яму можна будзе задаць пытанні таксама, калі вы маеце. Вось рэдактор трансляцыі мне
пацвердзіў удзел спадара Дзяніса ў заўтрашніх эфірах свабоды, таму рыхтуйце пытанні, калі хочаце нешта запытацца ў гэтага чалавека. На самой справе цікавая сітуацыя. Калі не памыляюся, то ці не ўпершыню такая спецаперацыя была правернутая актывістамі. Мы гаворым спецаперацыя, Лідія Михайловна Ярмошина называе гэта правакацыяй. Тут ужо каму як. Вынікі слухайце уважна. Значит, огульная колькость выборщиков на участку 2358, колькость выборщиков, які отримали бюллетени 1416, колькость выборщиков, які приняли удел у голосовании 1415, у тим ліку колькость виборщиків, які прийняли удел в детерміновому голосуванні 790, колькость виборщиків, які прийняли удел у голосуванні на місці знаходження 16, колькость виборщиків, які прийняли удел у голосуванні у день выборов в помешкании участка для голосования 690, колькость голосов Вечер Павел Валерьяна 217, Веник Вячеслав Тимофеевич 264, Дрозд Ирина Алексеевна 415, Курьяной Дмитрий Николаевич 172, Сапрыгина Ева Сергеева 117, Семененко Никита Алексеевич 65. Колькость голосов супротив 149, не соправил 16, колькость бюллетеней отрыванных от участковой выборчей комиссии 2350, колькость голосованных 5 и колькость невыкористанных 929. Мы сейчас перепишем это на чистовик, вынесем результаты и каждый член комиссии. А можно будет сфотографировать? Конечно. Напишем, мы копию сделаем. Да. Потому что человеческий фактор. Принесут еще одну. Да. И мы напишем копию. Да, одну подписали все члены. Ось вы чулі вынікі па 73-м участку Кунцаўшчынскай выбарчай акругі. Першае месца, больш за 400 галасоў у спадарыні Дрозд, дырэктара школы нумар 41, калі не памыляюся. Іншыя кандыдаты атрымалі значна менш галасоў. Гаворка пра крыху больш за чым 200, і апошняе 6-е месца у спадара Семяненкі, якога выгналі з гэтага участка перад падлікам. Яго ўсяго 60 з нечым галасоў. Больш дакладныя лічбы в выніковым пратаколе мы потым падыдзем вам, да яго вам пакажам. Зараз у нашай трансляцыі будзе невялікі перапынак тэхнічны, літаральна некалькі хвілін. Заставайцеся, мы яшчэ абавязкова паспрабуем паразмаўляць са старшынёй камісіі і з назіральнікамі. Заставайцеся з намі.
вярнуліся да вас. Нічога фактычна не адбылося за гэтыя хвіліны нашай адсутнасці. Зараз складаецца выніковы пратакол. Нагадаю, мы вядзем жывую трансляцыю 73-я выбарчая участка Кунцаўшчыны, Мінск, дзе ўжо завершыўся падлік галасоў. І зараз сябры камісіі складаюць выніковы пратакол галасаванню. Перамогу на гэтым участку атрымаў кандыдат спадарня Дрозд, дырэктар іншай школы, суседняй фактычна. Таксама тут быў незалежны кандыдат, маладзевы актывіст, кандыдатка ад аб'яднанай грамадзянскай партыі. Яны атрымалі, паводле афіцыйных дадзеных, значна менш галасоў. Цікава, што даволі шмат людзей прагаласавала супраць усіх. Для параўнання скажу, што пераможца спадарня Дрозд атрымала больш за 400 галасоў, а супраць іх на гэтым участку прагаласавала 153 чалавекі. Гэта сведчыць, што вялікая колькасць людзей, нават згодна афіцыйным дадзеным, агучаным, не давярала ніводнаму з 6 кандыдатаў. Апошнія хвіліны працы выбарчай камісіі. Праца камісіі на 73-м участку Кунцаўшчыне завяршаецца паволі. Назіральнікі пакуль на сваіх месцах. Таксама тут яшчэ частка сябраў камісіі. Чакаем іншых і старшыню камісіі, якая, напэўна, мусіць афіцыйна завяршыць выбор. Добрый день. Ці можна задаць вам некалькі пытанняў? Калі ласка, на якой мове можна? На русском языке можна? Давайте на беларускай. Радыё Свабода. Мы вядзем трансляцыю з Радыё Свабода. Мы вядзем трансляцыю з падліку галасоў. Мы заўважылі, што вы былі незадаволены тым, што
тут знаходзіўся адзін з кандыдатаў, таксама вы былі актыўныя. Раскажыце, чаму? Ну, вы прабачце мяне, калі ласка, але гэты малады юнак, прэтэндэнт на дэпутацкае крэсла, на жаль, парушыў заканадаўства і рабіў тыя здымкі, якія не ўваходзяць, як кажуць, у рамкі прававога поля. Ён здымаў менавіта наглядальнікаў. У першую чаргу, калі вы звярталі на мяне ўвагу, то і яго тэхніка была звернута менавіта да мяне. Былі папрокі, як вы чулі, што паважаны старшыня не валодае мовай. Але я яшчэ раз паўтару, у нас две згодна заканадаўства дзяржаўныя мовы, беларуская і руская мова, і кожны згодна гэтага права можа размаўляць як на рускай, так і беларускай мове. Я таксама, калі можна, я скончу. Таму я і, як вы чулі, я пракаментавала, што гэта таксама недапушчальна. Вось такія адносіны і абраза, гэта менавіта абраза была ў дачыненні старшыні камісіі і ў дачыненні да членаў камісіі. І я, як вы чулі, размаўляла менавіта на мове, улічваючы, што юнак размаўляў на ёй, а рабіць яму заўвагу я мела права згодна заканадаўства. Таму я прынашу прабачэнне перад вами, з вашага дазволу, я нідзе не выйшла за рамкі. А скажыце, калі ласка, ці былі у вас заўвагі да працэсу падліку галасоў, ці вы маглі сачыць за тым, як ён вёўся? Я прысутнічала сёння з самага ранку. Менавіта і побач са мной быў малады чалавек, якога вы бачылі. Мы прыйшлі яшчэ да 8 гадзін раніцы. Я менавіта была увесь час, увесь дзень. Калі адлучалася, можа, па неабходнасці, вы мяне разумееце, можа на хвіліначак 5-10. Але ўвесь час, з 8 гадзін раніцы, як вы бачыце, я зараз не ведаю, каторы час, але я менавіта была увесь гэты час тут. І я хочу вам азначыць наступнае. Я была на многіх выбарах, і хочу заўважыць такую акалічнасць, што былі менавіта тут, на гэтым участку, створаны усе станоўчыя умовы для галасавання. І грамадзяне ішлі актыўна, мне было прыемна бачыць, што сем'ямі маладыя, і паказвалі менавіта сваім будучым, як кажуць, сваім дзецям і будучым грамадзянам нашай любімай рэспублікі, як ажыццяўляецца гэты працэс. І ніякіх заслонаў да свабоднага волевыяўлення са стараны і паважаных членаў выбарчых камісій, і паважанага старшыні, і намеснікаў не было. Але ці маглі вы лічыць, ці маглі вы назіраць за падлікам галасоў? Я сядзела, вы бачылі, калі вы звярнулі увагу, то я і за вами так паглядала у той бок. Я менавіта заўсёды сяжу так, што у мяне няма ніякіх скаргаў, ніякіх пытанняў да паважанага старшыні, да паважаных членаў, бо я магла аглядаць, прабачце, калі ласка, аглядаць увесь гэты працэс. А скажыце, калі ласка, каго... Выбары прайшлі менавіта тут на узроўні, нідзе не парушаючы прававое поле. А скажыце, калі ласка, каго вы прадстаўляеце тут? Я прадстаўляю тут уже я не магу ніяк, як кажуць, адысці ад пратаколу юрыдычнага. Я прадстаўляю Белую Русь, я афіцыйны прадстаўнік, акрэдытаваны. Ёсць, вы зможаце праверыць гэтыя лісты, калі патрэбна прадставіцца, напэўна. Прабачце мяне, калі ласка. Моя фамілія Сакалова, прозвішча Сакалова, завуць Елена Александровна. Спадзяваюся, далейшых не трэба. Калі трэба яшчэ якія каментары адносна сябе. Дзякую вялікі вам. Вам таксама дзякуй, таму што яшчэ раз заверу, што ўсё прахадзіла згодна прававого поля, не парушаючы заканадаўства
Рэспублікі Беларусь. Я вам вялікі дзякуй за тое, што вы асвятлілі гэты працэс, і я спадзяваюся, што мы з вами яшчэ на другіх плашчадках у нас, калі будуць выбары прэзідэнцкія і парламенцкія, калі я дажыву, прабачце, і то я пра сябе так дазволіла выказацца, то я спадзяваюся, што мы з вами сустрэнемся. Мне было вельмі прыемна. Дзякуй вялікі вам. Зараз мы паразмаўляем з іншым назіральнікам ад кампаніі «Права выбару». Вы склалі скаргу сёння. Скажыце, калі ласка, прадстаўцеся спачатку і... Светлана Чижик. І чаму вы вырашылі скласці скаргу, што у вас не задаволіла? Что не задоволило, но согласно нашему законодательству, каждый наблюдатель имеет право наблюдать содержимое бюллетеней. То есть в процессе подсчета наблюдатель должен это видеть, что там написано. Но вы сами видели, что нам сказали не вставать. Мы хотели подойти, чтобы это было видно. То есть я собралась это сделать. Меня усадили. Все наблюдатели сидели, даже я сидела ближе всех, а другие наблюдатели с расстояния, сколько тут, метров 20-30, не видно было, что там написано. Нам было видно, что процесс идет, но содержимое было не видно. Собственно, жалоб на это. А также на то, что, как я устно попросила показывать, поднимать каждый бюллетень, чтобы каждый член комиссии, каждый наблюдатель видел эту галочку, что она действительно стоит там за Дрозда, скажем так, за Дрозд, то есть. Этого не сделали, отказали, сославшись на ту же статью, которую мы с комиссией по-разному трактуем. Собственно, вот эта жалоба. Еще у нас есть расхождение по цифрам, но эту жалобу на те расхождения, которые были в первые 3 или 4 дня, я уже подала, а тут тоже сегодня 200 голосов расхождения, она будет в окружении подана. Я бачу, што вы атрымалі пісьмовы адказ адразу. Что там было написано? Ой, что там было написано? Не знаю, я сейчас что-то не могу, я немножко волнуюсь. Какие-то общие фразы, что все согласно законодательству. Ці вы будете абскарджваць гэта дзеянне камісіі? Як вы это будете рабіць? Конечно, то есть, я опять изложу то, что было не видно, то, что статья 13 это предусматривает. В общем-то, напишу по-другому. Пытанне такое, уже паўжартаўлівае. Ці вы хоць один бюллетень з галочкой змаглі побачыць со свайго месца? Так, один я бачила. Что ж это был за бюллетень? Это который вот здесь держала секретарь или заместитель она. Это не из тех, которые считались здесь, а тот один, наверное, который показали, который был ошибочно брошен в урну, в ящик, который для выездного голосования. Правильно разумею, з усіх тысяч, больше 2000 бюллетеней, вы бачили только один? Так, один я видела, да. Я видела галочку, и видела бюллетень. Его развернули к нам. Дякую вам вялікі. Радыё «Свабода» завяршае сваю жывую трансляцыю з выбарчага участка нумар 73 з падліку галасоў, дзе сёння перамагла спадарыня Дрозд. І развітваемся з вами. До новых сустрэчаў, до новых выбараў.